Усім прывіт! Гэта Ціна Шабуня і мой падкаст «Я тут не пытаю». І перад тым, як мы пачнем другі сезон пад назвай «Прафесіі», сябры і сяброўкі, праверце, калі ласачка, падпіску на мой канал, адразу паставце падабайку, а пасля напішыце каментар. Давайце разам спраяць распаўсюду беларускага кантэнту. Сёння ў мяне госця, якая можа нават пра самы звычайны камень распавесці цікавей за серыял на Netflix. Са мной у студыі Наталля, экскурсаводка, якая шмат ведае пра мясціны Беларусі, а цяпер яшчэ і Польша. Прывітанне, Наталля. Вітаю, Ціна. Каб адразу расставіць крапкі над «і», давай пачнем з невялікай гульні. Я называю сітуацыю ці з'яву, а ты адказваеш, норм гэта ці стрём. Ты готова? Гучыць цікава. Клас. Перша. Дзеці на экскурсіях. 50 на 50. Экскурсавод з парасонам. Why not? Норм. Норм. Окей. Называць экскурсавода гідам. Так. Норм. Прыходзіць на экскурсію пад шафе. Тут таксама, ведаеце, залежыць ад сітуацыі, але лепш не. Окей. Аўдыёгід замест жывога чалавека. Калі камусьці падыходзіць такі варыянт, чаму б не? Аўтобуснай экскурсіі? Так, добра. Добра. Мы пачынаем. І так, Наталля, распавядзі, з чаго ўсё пачалося. Аб чым ты марыла, калі была маленькай дзяўчынкай? Ой, цяжка сказаць. Трэба так далёка вярнуцца ў дзяцінства. Нават калі гаварыць пра прафесіі, вось мы, дзеці 90-х, 2000-х, я думаю, усе мелі фільмы ў школе на відэакасетах. І вось там, калі задавалі пытанне, от кім я хачу стаць, даволі мне дзіўны быў адказ. Я сказала, што хачу быць настаўніцай па музыцы ці фізкультуры. Клас. Дарэчы, у мяне таксама ёсць гэты запіс, дзе я ў дзецкім садочку я кажу, што я хачу стаць настаўніцай ангельскай мовы. Вось так. Як часткова спраўдзілася ці не? Не. Англійскі толькі вучу зараз па нядзелях. Все роўна, у працэсе. Добра. Так, а як так атрымалася, што ўвогуле ты стала экскурсаводкай? Куды ты пайшла навучацца? Як пачаўся твой шлях? Мне здаецца, што праца экскурсавода, она ідэальная ў тым, што яна пра ўсё адначасова. Называецца не пра што, не пра ўсё. Экскурсавод павінен мець веды ва розных галінах. Так, трошкі там у медыцыны, у фізіцы, бо расказвае пра якіх-небудзь выбітных асобаў, пра месцы, гісторыю, культуры. Трэба ведаць усё. І нават у маім дзяцінстве ўжо, ведаеце, такая пасхалачка была. Мне было цікава ад фізкультуры да музыкі. То бок, я такое аб'ят-неаб'ятнае, зрабіла ў сваёй прафесіі экскурсаводкі. А калі ты першы раз задумалася, што гэта можа стаць тваёй справай жыцця? Мне здаецца, калі я паступіла ў каледж. І гэты каледж, ён толькі ўпершыню запусціў такую спецыяльнасць, якая была звязаная з турызмам. То бок таксама другі эксперыментальны крок, як бы на мой лёс выпаў. І калі я туды пайшла, першая мэта была это ўвогуле ведаць замежныя мовы, бо гэта быў лінгва-гуманітарны каледж. Там была ў нас ангельская і нямецкая мова. Я вучыла, і гэта было пад соусам турызму. Мы там вывучалі экскурсазнаўства, краіназнаўства. Гэта было вельмі цікава. І тады я разумею, што вау, супер, я хачу быць экскурсаводкай. Вось я якраз і хацела запытацца, ці ўвогуле ва ўніверсітэтах навучаюць на экскурсаводаў, ці ёсць асобныя курсы? Вось ты ўжо сказала каледж, а што яшчэ ёсць? Куды пайсці? З гэтым была насамрэч праблема. Бо так, я задумалася пра прафесію экскурсаводкі, калі навучалася ў каледжы. 4 гады. Пасля я скарочана ўжо адразу на 3-й курс паступіла ў лінгвістычны універсітэт. Адвучылася там. І я думаю, супер, клас, я магу праводзіць экскурсіі на ангельскай мове цяпер. Але не ўсё так бы проста. Is the capital of Great Britain. Гэта мы ўсе можам. Але Мінск is the capital of Беларусі, кожны можа. Of USA, як сказаў адзін популярны блогер. Я обещаю вам, что через 2 года Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки.
Ну, атрымліваецца, што вось, я думаю, у меня ўжо столькі гадоў за плячыма гэтага навучання, я нарэшце магу стаць экскурсаводкай. А не. У Беларусі трэба атэставацца, то бок трэба мець адмысловую ліцэнзію, трэба бараніцца ў Нацыянальным агенцтве па турызму. Можна прыйсці туды без падрыхтоўкі, ну, то бок, ну, як ёсць. Але загадзя можна атрымаць, напрыклад, тэкст экскурсіі, якую ты хочаш абараняць. Ну, той же самый Мінск, сталіца Беларусі. Толькі там па-расейскай ці беларускай. Вось. Каб абараніцца, так, можна ці курсы прайсці, ці самастойна. І я подумала, і мне зноў курсы это праходзяць. Да вы што, сур'ёзна, я ўжо 7 гадоў это вывучаю. Спачатку я думаю, не. Я, можа быць, на год адклала гэту ідэю, а пасля подумала, не, ўсё ж такі трэба завершыць эту справу, я хачу. І я пайшла на курсы гідаў-перакладчыкаў менавіта. Не экскурсаводаў, гідаў-перакладчыкаў. Як іншаземным турыстам расказваць пра Беларусь. А гэты экзамен, вось, які ты кажаш, трэба было штосьці абараняць, гэта ў вуснай форме ці гэта тэст нейкі, як гэта ўвогуле праисходит? Ён складаецца з 2 этапаў. Ну, в прынцыпе, як у ДАІ, на правы. Першы это кампутарны, там, дзе ёсць розныя пытанні і пэўны адсотак, я ўжо не памятаю колькі, там 75, можа быць, правільных адказаў, і цябе пускаюць на другі этап, і там ужо ты, як спектакль аднаго актора. Камісія сидзіць, ты выходзіш, и кажешь, садитесь, я вам рад. А ў Мінску ты пайшла працаваць у нейкае турагентства ці куды? Куды ўвогуле ідуць экскурсаводы, каб уладкавацца на працу? А тут розныя шляхі. Так, можна пайсці ў турагентства, так, можна быць ІП. Я працавала на договоры падрада з турагентствамі. Так, то я была такая вольная птушка, і все мне там звонили, кому трэба, і я так супрацоўнічала. На ангельскай мове в итоге? Так, на ангельскай. Клас. Ага, цікава. У Мінску ты вела экскурсіі на ангельскай мове. А што зараз у Варшаве? Як гэта адбываецца ў цябе? Я супрацоўнічаю з турагентствам, і яно расійскамоўнае. Ось, таму я праводжу адпаведна на гэтай мове, але калі у пачатку я знаёмлюся з турыстамі і разумею, што ўсе беларусы, я прапановую опцыю беларуская мова. Гэта неяк дадаткова трэба аплачваць? Было б добра, конечно. Але не. На напівак нейкі там толькі можна скінуцца. Окей, разумею. А можаш параўнаць увогуле, як у цябе адбывалася праца ў Беларусі і як зараз у Польшчы? У чым схожа гэтая дзейнасць і ў чым не? З аднаго боку вельмі адрозніваецца, а з іншага вельмі падобна. Ну, пачнём з канца. Падобна, ну, то бок, я размаўляю, расказваю, все слухаюць, ківаюць галовамі. То бок, гэта падобна. А што адрозніваецца, што, ну, там, па-першае, моя радзіма. Я вадзіла не толькі па Мінску, па ўсёй Беларусі, это былі іншаземцы, гэта былі вялізныя аўтобусы па 50 чалавек, я там тыднямі, 2 тыдні туры вазіла проста без перапынку. Ну, так. То бок, это, можа быць, інтэнсіўнасць працы і радзіма это адрознівала. Так, зразумела. А як увогуле было табе тут уладкавацца на працу? Ці цяжка? Як ты шукала яе, да каго звярталася, куды ішла? Так, насамрэч, это было даволі цяжка, бо я хацела, але не ведала, куды, як, якім чынам. Ну, нават самага простага быццам. Ну, і завядзі там староначку на Інстаграм. Ну, так. І канкурэнцыі, як што, як данесці свой каштоўнасць, зразумела, это трэба праз нейкія кампаніі рабіць. І так, можна было паспрабаваць адразу на ангельскай мове, але нават прымітыўна базы ў мяне няма. Напрыклад, вось тэксту. Вот адкуль мне пачаць вадзіць экскурсію па Варшаве? Думаю, ад гэтага будынку, там, ад чаго, ад гэтай сценачкі? Не, я не ведаю. І то бок мне патрэбна была нейкая падстава. І ёсць такі цудоўны праект 15-15, это туры ў 63 гарадах па ўсім свеце. У гэты час праводзіць экскурсіі, і ў тым ліку ў Варшаве. І я звярнулася да іх, і я разумею, што яны даюць нейкую такую базу, тэксты, і я думаю, ну, суперклас. А пасля на гэта будзе нанізвацца далей вось мая там дзейнасць і іншыя тэксты. Так што так вот. Зразумела, клас, цудоўна. А ў Беларусі і ў Польшы атрымліваецца аднолькавы ўзрост вось гэтай мэтавай аўдыторыі, ці як? Вельмі рознае. Да? Это вельмі смешна, бо... Але это праўда жыцця. У каго ў Еўропе ёсць час вандраваць?
пенсионеры. Пенсионеры. Глыбокія пенсіянеры, там за 70, за 80. Так. І от я вот такіх вывозила. Ось, але тым не менш у мяне завязаліся вельмі добрыя цесныя адносіны. Я прям магу з вялікай літары сказаць, што это мае сябры. Ого. Так. З тымі З людзьмі, некаторымі так, турыстамі. Клас, якія прыходзілі. Так, ну а пра дзяцей распавядзі, ці ёсць нейкія асобныя экскурсіі для дзяцей, якісь там фішкі, я не ведаю, аўтарскія там праходы, шпацыры, як гэта ўвогуле? На дадзены момант не, але насамрэч прапанова паступала. Ну, я яшчэ не стварыла, як бы ў працэсе. Можа быць, адчуваецца гэта, што ў мяне з дзецьмі добры кантакт, і, ну, бо я сама з'яўляюся маладой мамай. Але на дадзены момант, чаму я адмовілася ад правядзення экскурсій для дзяцей і стварэння ўвогуле яе? Бо ў мяне іншы праект. О, клас, распавядзі, які? Ну, па-першае, што я размаўляю па-беларуску, у меня маленькая дачка, і, адпаведна, хацела вот у міграцыі асабліва захоўваць эту нацыянальную ідэнтычнасць і выхоўваць дзіця па-беларуску. І я сутыкнулася з праблемай, што, ну, а матэрыялаў-то малавата. І якімі дзіцячыя песні, ну, вот, нават першыя нам на розум, якія прыходзяць, ну, ад улыбкі, там, пелагрымы лашадкі і ўсё там падобнае. Сіні трактар. Так! Перапрошую, у мяне ёсць племяннікі, я ведаю гэтыя песні. Ось, так, а вот на беларускай мове і нічога ў галаву не ідзе. Ідзе, пачакай, пакрысе. Ну, это калыханка спаць, а калі дзіця бодрствуе? Не ведаю, ўсё. Што спяваць? Ось, ну і асабліва гэта было мне патрэбна, калі дачцэ стала 2 гады, і трэба ёй такія руцінныя справы навучыць. Як мыць рукі, чысціць зубы, не, нават смаркацца, як навучыць, я моментальна там суцешыць, прыгалубіць. І я падумала, што трэба стварыць самой песенькі. І так пайшло, паехала, і вот на дадзены момант у меня ўжо 30 песень такіх ёсць. Божа, віншую, 30 песен. То бок, мы пачыналі з таго, што ты марыла стаць настаўніцай музыкі і фізкультуры, і вось трошачкі ты прыйшла да гэтага, да? А ты вучылася музыкі дзесьці? Так. Ну, па-першае, у меня была школа з эстэтычным ухілам. Эстэтычны, ну, это вот все. Там у нас было і мастацтва, і маляванне, і танцы, і, зразумела, музычная школа. Інструмент у меня быў фортэпіяна, і я увогуле заўсёды вельмі любіла спяваць з самага дзяцінства. Ну, вот ёсць такі момант, што, зразумела, у вёску дзеці на лета з'язджалі да бабулю дзядуляў. І пагуляліся з дзецьмі, а пасля у меня фантазія нейкія там ужо багатыя. Я пайшла сабе ў поле ці ў лясок, і я хожу і спяваю сабе без конца. І меня пасля ўжо і ў падлеткавым узросце, у меня там шыткі былі. Калі я ўжо больш так сур'ёзна пачала займацца музыкай у музычнай школе, я сваёй настаўніцы тэксты песень давала, каб яна так і літаратурны складнік, і музычны праверыла. Таму так, это заўсёды было са мной, і я так у пэўны момант вырашыла, што а чаму б не? Нарэшце. Круто. Я у захапленні. Дарэчы, у апісанні пад гэтым відэа, это не відэа. У апісанні пад гэтым выпускам мы пакінем спасылачку на гэты альбом. Клас, я думаю, што маладым бацькам і немаладым і старым бацькам, усім бацькам будзе вельмі карысна. Супер! Ведаеш, калі я слухаю экскурсіі, здаецца, што экскурсавод гаворыць проста сам па сабе, але ж я разумею, што гэта вялікая праца. Ці можаш ты распавесці, як ты рыхтуешся? Ну, па-першае, у мяне ёсць нейкая база, тэкст, вось дзе пэўныя вот факты, адзін за адным ідуць нейкія апісанні, як па маршруце ідуць там будынкі, падзеі, пра што я павінна расказаць. Гэта першае. То бок я узгадваю гэта, прабеглася вачыма. Па-другое, заўсёды трэба не толькі гісторыю ведаць, але і сучаснасць. Ну, напрыклад, я ведаю, што я паведу такой-то вуліцай. Я перад гэтым абавязкова напярэдадні з'езджу, праверу, як там сітуацыя, абстаноўка, можа быць, штосьці змянілася. Па-другое, пачытаю навіны. Абавязкова пачытаю навіны, што адбываецца і што параіць турыстам. Напрыклад, бліжэйшыя, я разумею, 3 дні, вось ад пачатку экскурсіі плюс 3 дні. Якія падзеі, выставы, фестывалі, што ім параіць зрабіць у вольны час. Бо са мной яны правядуць гадзінкі там 2-3, а далей што рабіць?
Ніколі пра гэта, дарэчы, не задумывалася, што экскурсавод яшчэ і такія рэчы павінен ведаць. Ну, а калі вось пра такую базовую падрыхтоўку, як ты запамінаеш усе гэтыя назвы, даты, падзеі, гэтых каралей, я не ведаю усе, хто жыў у гэтым будынку, у тым будынку і так жыхароў. Просто запамінаю. Я не ведаю. Ёсць, мне здаецца, мільён тэхнік розных. Я неяк не замарочваюся, ну, сур'ёзна, неяк это само. І з практыкай, насамрэч, з практыкай. Чым часцей ты это нават прабеглася вачыма, узгадала, сказала, прапісала, ну, это і запамінаецца. Ну, вось, якраз да практыкі. Ты водзіш экскурсіі заўсёды па адным і тым жа маршруце, так? І ці не надакучвае гэта табе? Не. Кожны дзень распавядаць адну і тую ж гісторыю. А як так? Што ты, можа, ты штосьці зменьваеш? Ці чаму яно не надакучвае? Яно не надакучвае, па-першае, што это іншыя людзі. Зразумела, што так, падстава ёсць нейкая, вот это каркас, але разумееш, што спачатку ж з людзьмі знаёмішся і разумееш, якога кшталту гэта людзі. І калі я хачу данесці пэўную думку, не проста факт, просто дабіцца да людзей, што ты павінен зразумець, это вельмі прыгожа. Не, там нейкую каштоўнасць, не, там это ў ЮНЕСКО. Не, я павінна разумець, якому чалавеку, які падход, каб ён сказаў, ну так, каб ён ацэніў. Таму вось гэта, мне цікава глядзець на рэакцыю і, адпаведна, казаць іншымі словамі. Другое, мне здаецца, кожнаму чалавеку гэта ўласціва, ну і мне, кажу пра сябе, гэта самаўдасканаленне. Напрыклад, учора я была сабой незадаволена, як правяла экскурсію, я раблю пэўныя вынікі і думаю, ну вот заўтра я такіх памылак не зраблю. А як утрымліваць увагу ўсіх гэтых людзей? Першае, таксама, эстэтычныя ўхілы маё творчае мінулае. Я займалася ў тэатры некалькі гадоў, і таму як паводзіць сябе на сцэне, ахопліваць увагай, гэтаму нас усяму навучалі. І нават самае простае, не баяцца глядзець у вочы і вот з кожным так вот паступова мець гэты зрокавы кантакт. Час ад часу, асабліва калі мы пераходзім ад аб'екта да аб'екта, ну, ад будынка да будынка, я задаю пытанні, магу пажартаваць, спытаць у іх. То бок, ну, каб не толькі слухалі, а маглі штосьці сказаць. Атрымліваецца такі, як імерсіўны тэатр, толькі такая актыўная экскурсія, калі ўсе ўдзельнікі рэальна ўдзельнікі, а не проста слухачы. Так. Клас, гэта цікава. Мне ўжо хочацца пайсці на экскурсію. Распавядзі, які ў цябе тут маршрут, адкуль і дакуль ты там ходзіш, што пра што... Такі трохі трэйлер, каб захацелася не толькі мне. Ну, я вожу пакуль што па старым горадзе. Это такое сэрца Варшавы, адкуль пачаўся горад і ўся яго гісторыя. І самае каштоўнае і ценнае, ну, асабліва, можа быць, для беларусаў, гэта што у нас столькі шмат знішчанай спадчыны, а тут, калі от прыходзіць чалавек і бачыць гэтыя старыя дамкі, замак, і думаю, вау, супер, такі от сярэднявечны горад, а ты кажаш пасля, што, а насамрэч, тут вот 400 домов было, з іх цалкам ацалелыя, дайшлі да нашых часоў, толькі 4. Так. Разумееце, што 396 не было. Так. Наталя, ці можаш ты прыгадаць нейкія гісторыі, звязаныя з тваёй дзейнасцю? Можа, штосьці там у групы здарылася, ці яшчэ штосьці? Было б цікава паслухаць цябе. Ну, так як у мяне больш досведу правядзення экскурсій у Беларусі, 5 гадоў я там праводзіла экскурсіі, ўсё ж такі прыгадаю адтуль выпадкі. Я ўжо казала, што я больш праводзіла іншаземным турыстам экскурсіі, таму было на ангельскай мове. Але было вельмі рэдка, калі я праводзіла ці расіянам, ці беларусам, і досвед быў кепскі, на жаль. Мне сказалі, што гэта напрыканцы года, дзе-небудзь там травень ці пачатак чэрвеня, што гэта будзе аўтобус школьнікаў. Я думаю, ну супер, класна, нашых беларусаў правяду. Я люблю з дзецьмі ўзаемадзейнічаць. Я думаю, класна, уже падрыхтавалася, там квіз ім зрабіць, падаруначкі за актыўнасць. Все, уже іду такая задаволеная. А там аказалася так... корпоратыў настаўнікаў. І... Былі песні саладухі. Там газеты на крах, зелёны. Ну, там і белыя розы, там все было. Там апошнія вот этой сидзенні, там, аны сур'ёзна, я кажу на пачатку з мікрафонам сижу, аны ў канцы з калонкай этой белыя розы, там і белы лебедзь на пруду. І
і пастаянна квасілі. На кожным прыпынку, і вот, напрыклад, мы там выходзім, а сядзіба Аінскага, вот пашлі за лесе. Не, вы што? Там, можа быць, нейкія жанчынкі старэйшыя, пашлі за мной, а яны ў бліжэйшую якую-нибудь эту Белкапсоюз, так, краму за дабавачкай. Боже, клас. І кожныя 5 хвілін прыпынак трэба. Ты разумееш, як ім пашасціла з табой, ім было так і цікава, ім, як гэта, і, как это кажется, для здароўя, і для душы, і для галавы яны штосьці новае даведаліся і прыемна час правялі. Ну, блин, супер, я ім зайздрошчу, насамрэч, я таксама хачу. Людзі класна расслабіліся, я не ведаю, навошта я ім там была, это было на цэлы дзень. Ну, гэта такая, ну, я бы сказала, што просто смешная, да, гісторыя. А былі, можа, нейкія жудасныя, штосьці здарыла, можа, ты каго-тосьці страціла. Слава Богу, нет. Вот я казала, што, здаецца, вот заходнія турысты мае, вот, разумееш, вот беларусы, яны адчуваюць сябе як дома, што яны баяцца там адстаць дзе-нибудь ад групы, пайсці ў краму купіць што-небудзь, яны не баяцца. А тут іншаземцы, яны за мной гуськом ходзяць, і все нормально, все цудоўна, такія паслухмяныя. Але быў у меня адзін такі вольны радыкал. Ну, па-першае, скажу, зноў жа, это такі глыбокі пенсіянер, можа быць, яму ўжо бліжэй пад 80. Ён з Злучаных Штатаў. І ён уваходзіць у спіс, ну, я не ведаю, напрыклад, там топ-20 самых вандруючых людзей у свеце. Ого. Ён быў разам з жонкай. І ў яго быў тур Магілёў-Бабруйск. Вось мы так от больш. Бо яшчэ ў 90-х ён быў у Мінску, а што там раней паказвалі? Мінск, Хатынь, Курганслава, вось і ўсё. А Славянскі базар? У меня это рубрика «Славянскі базар» у кожным выпуску, сорі. Ну, можа быць, не такі быў сусветна вядомы на той час. Но ў выніку так, ён вырашыў, што так усходнюю Беларусь больш даведацца. Па Магілёве пахадзілі, все суперкласна. Наступны дзень мы едзем у Бабруйск. Ну, у нас быў свой аўтамабіль, кіроўца, і я яму кажу, што перад Бабруйскам абавязкова трэба спыніцца на паліўнай станцыі у прыбіральню, так, санітарны прыпынак. Але нешта ён забыўся, мы праехалі, і все, опача, мы ўжо ў Бабруйску. Я думаю, так мы ў дарозе былі там колькі гадзін, і, ну, трэба турыстам перад экскурсіяй схадзіць, таму што такім узросце. Ну, я чалавек дасведчаны, я па Беларусі вельмі шмат што ідзе ездзіла, і это ж такая задача для турыста нумар 1, а дзе это схадзіць па патрэбе, так? Таму я ведаю, дзе там можна схадзіць бясплатна. І я разумею, што мы якраз заехалі з боку Бабруйскай арэны. Она на тэрыторыі Бабруйскай крэпасці былой. І я такая думаю, ну тады можна якраз зайсці папрасіць, там же шмат якраз тых кабінак. Ну і то больш не сезон, это лета было. А мы туды зайшлі, я кажу, што вон дзяўчынкі направа, хлопчыкі налева. Я з жонкай пайшла, а ён налева. І все. І мы чакаем. І яго няма. Я гэту арэну кругамі, я кажу, марафон проста там аббегала. Я спадзяюся, ён у футболе быў. Это хоккейная. Это хоккейная арена. Это тест на беларускую не прайшла. Ну, ава. Сорі, перапрошую. Не, все добра. Але я кажу, гэта было на тэрыторыі, это арэна, ну, вельмі дзіўная. Яе лакацыя на сярод, кажу, крэпасці. То бок там паўсюль тыя форты, все это, што засталося ад яе. Я ўжо пачала там лазіць па ўсіх гэтых руінах, і я шукаю яго. Жонка такая спакойна сидіць на лавцы, кажа, я ведаю, што яго такі, ведаеш, пытлівы ум, все нормально сидіць. У выніку, я там не ведаю, колькі яго шукала, можа быць, хвілін 20. І пасля з этой Бабруйскай арэны выбегае разгубленая жанчынка і кажа, это вы тут бегалі, шукалі турыста? Хутчэй. Я забегаю ў гэту арэну, і першае, што я бачу на кафлі, гэта плямы крыві. Боже! Яна кажа, хутчэй у медпункт. Я бегу па гэтых проста слідах крыві, я заходжу і бачу яго. Ён сидіць з адрэзаным вухам. Нет! Ты хлусіш зараз. О, Боже! Але ў яго вуха вісела, я не ведаю, можа быць, на 2 міліметрах проста. Боже, што... На вялікі жах быў такі момант, і ён у стане шока. Я ў стане шока.
Ён не адчувае болю. Я зразумела, я паклікала яго жонку, ёй трэба помнік паставіць. У яе ні адзін мускул не дрогнуў. Она была такая спакойная, і я ёй вельмі ўдзячна за гэта, насамрэч. І яна кажа, што все нормально. Кажа, да, трэба уехаць у больніцу, ісці зашываць хутчэй, ты накладваць швы. А ён такі, да не, все нормально, все спокойно, я поеду. І она кажа, не, ты не разумееш, ты не бачыш, ситуация вельмі кепская. Ну, она вельмі спокойно ему это все тлумачыла. У выніку, да, кажу, это там крывішча, хлышча. Мы хутчэй да кіроўцы, мы едзем у больніцу, і тут я сутыкнулася. Да? З нашай медыцынай. Ну, з нашай медыцынай і якім яна стане у малых гарадах. Это просто не, да там лямпачка Ільіча вісіць, там кот міргае, якое там все старое. Там адзіны хірург, это яго равеснік, і швы, якія накладваюць, ну, это просто як проволока, я не ведаю, прям дрот такі чорны, брутальны, яму это зашывалі вуха пры мне. Ну, я перакладала, дапамагала. Ну, і пасля, вядома, што накрылася медным тазам наша экскурсія па Бабруйску, нікуды, нічога, мы адразу паехалі назад на Мінск у гасцініцу. Але што здарылася? Што ў выніку прывяло да такой траўмы? Боже, я ў шоцы. Ну, сапраўды жудасная сітуацыя. Дзякуй Богу, там страхоўка, все нормально, але, канешне, я ж працавала не асабіста, а праз турфірму, там эта турфірма таксама там на вушах стаяла. Справа ў чым была? Ён схадзіў у прыбіральню, ну яму ж цікава, ён знаходзіцца на хакейнай арэне. А гэта, кажу, лета, не сезон, там же растапілі лёд. Ну? Ён што, у рашоткі нейкія палез галавой? Ён зайшоў на саму арэну, але там, зразумела, было выключана святло. Але яму цікава, ён так от прайшоў пару крокаў, і ён не заўважыў, што там от люк, куды сцікае эта вот талая вода. И она такая брудная, смердючая, от его смердела, они не могли попрать этой рэчы, просто шмон страшнейший был. Вот, и он упал, а там вот эти люки, они с такими вельми вострыми краями металличными. И вот он оступился, упал, и ему так вот хопа, обрезала вуха. Боже, який жах. Тут павінна быць рэклама страхоўкі. Абавязкова. Людзі, не забывайцеся гэта рабіць, калі вы вандруеце, калі вы куды-небудзь з'язджаеце з свайго горада, дзе вы жывеце. Гэта, боже, можа здарыцца што заўгодна. Ніколі не думала, што гэта можа быць так цяжка. Ты калі вось пра дзяцей казала, я тады яшчэ падумала, што гэта ж такая адказнасць, быццам бы яны павінны быць там са сваімі апекунамі, ці хто іх там прывёў, але ж і ну, я думаю, што хаця б ментальна унутры ты сама таксама адчуваеш, што ты павінна за імі там даглядаць трошкі. Цяжка. Боже. Так, таму, можа быць, у людзей такія, можа быць, стэрэатыпнае мысленне, што якая праца экскурсавода? Это просто ля-ля-ля-ля-ля, кажу, это моноспектакль, все, занавес, паклон, пайшла. Не, за гэтым шмат што стаіць іншае. А ці ёсць у экскурсаводаў нейкі кар'ерны рост? Што далей атрымліваецца? Вось ты зараз водзіш экскурсіі, а чаго б ты хацела далей? Ну, тут расці ўглыб і ўшыр. І зараз я патлумачу, якім сэнсе. Углыб гэта, ну вось, пакуль што кажу, я пачынаючы, я вось менш года важу па Варшаве, то бок я пачынаю з цэнтра. А пасля далей радыус расшыраецца. Так, вось гэтым сэнсе. А па-другое, больш глыбокія адносіны з аўдыторыяй і, ну, зразумела, каб больш людзей пра мяне ведала. Ці можа гэта выліцца неяк у твой аўтарскі тур? Так, вядома. Ці задумалася ты аб гэтым? О, так. Мне здаецца, это вот вельмі сімвалічна, бо калі я жыла ў Мінску, сваім родным горадзе, моя першая аўтарская экскурсія была менавіта па тым раёне, дзе я правяла сваё дзяцінства. Клас. І там было шмат і асабістых гісторый. Напрыклад, будынак, які цяпер мясная крама, насамрэч гэта будавалася ў 50-е гады як аптэка, і моя бабуля была загадчыцай там, і мне фотаздымкі ёсць. І пасля все закрылі эту аптэку, на жаль, і пасля все гэтыя там колбачкі, пузыркі, такія вялікія слоікі былі ў нас дома на паліцах у кухні, і мы там, напрыклад, молку хранілі вы суперкантэйнеры, кімусікі, і купляюць, а ў нас все это было написано там серум, эсід. Цікава. А дзе б ты хацела свой аўтарскі Чё я его курсом называю? Это я тебя вижу уже как инфо-цыганку. Зараз. Ай, не.
Фуф. А дзе б ты хацела правесці гэты свой аўтарскі тур? Так вот, я кажу, што сімвалічна, што першая аўтарская была ў мяне па Мінску, дзе я жыла ў тым раёне, і тое ж самае зрабіць і ў Варшаве. Тут я жыву на раёне Беляны, я вельмі яго люблю, я шмат яго вывучаю, назбірала ўжо вельмі шмат інфармацыі, і я вельмі спадзяюся, што вось якраз такімі цёмнымі, доўгімі зімовымі вечарамі я буду сядзець, ствараць экскурсію, і вот з пралескамі першы дзень весны я праведу экскурсію. Супер, клас, я прыйду. А яшчэ, калі мы падумаем не толькі пра экскурсіі, а ўвогуле пра вандроўкі, куды б ты хацела зараз паехаць? Не па Польшы, толькі, а па свеце? Увогуле. Тбілісі, Сакартвело, Сакартвело. Да, гэта песня таксама у меня у кожным падкасці. Рубрика «Славянскі базар», рубрика «Хачапурчыкі». Так, Тбілісі, бо я там пражыла, вельмі люблю гэты горад, і якраз вось недаўна пра яго ўзгадвала. Але вельмі хачу не пра горад канкрэтна, а вось краіну Бельгію. Я вельмі даўно туды хачу паехаць, нават спланавала аднойчы поездку, все билеты, але чамусь она накрылася, я уже не памятаю чаму. Ты ж яшчэ і французскі, так сказала, што не, вывучала? Я нямецкую. Нямецкую, прабач. Ну ладно. А нямецкая таксама там карыстаюцца людзі, да? Ой, супер, клас. Ну всё, супер. А зараз мы пераходзім да бліца. Можна каротенька адказваць, можна длінна, як табе захочацца. Што рабіць, калі я заблукалася ў незнаёмым горадзе, а телефон разрядзіўся? Спытаць. У каго? Я не ведаю ангельскай, я была на экскурсіі на рускамоўнай. Што рабіць? А група ўжо ушла. Я думаю, все роўна. Все ж таки пытаться, это вот, слушайте, мне здаецца, вот страх не сётка. І жестамі чым заўгодна можна. Людзі звычайна добрыя. Яны гатовыя дапамагчы, это незалежна ад любой нацыі. Вы здабудзеце куды больш. А згубіце, калі не спытаеце. Так. Другое пытанне. Што рабіць экскурсаводу, калі турысты ведаюць нашмат больш, чым яны самі? Ну, все нормально. Тады перадаць бразды кіравання ім. Тут два варыянты. Першы, весці з імі дыялог і раіцца з імі як з экспертамі. Вот кшталту заўсёды спасылацца, кшталту, праўду кажу, так, вось вы дадасце, і вот так вот з павагай да іх ставіцца. Это першы момант. А другі, што, так вы ведаеце лепш, супер, все, давайте, вот вам мікрафон расказвайце, я з задавальненнем паслухаю. І вот стаць на бок групы. І таксама паглядзець на рэакцыю. А часто такое бывае? Не, вось я кажу, 2 разы толькі такое было. Добра. А што рабіць, калі пайшоў дождж, а парасона няма, а экскурсія на вуліцы планавалася? Да все добра, просто перабежачкамі называецца. Там ад нейкага навесіка да навесіка там кудысьці пабегалі. Это нормально, это то ж самае тычыцца любых умоваў надвор'я. Холодна, трэба зайсці, спякотна таксама. Так што не, это нормально. Клас, ну ты падрыхтавана на ўсе выпадкі жыцця. У мяне ж практыка. Это супер, клас. Я реально, я сижу и просто, я была не памятаю, калі я была на экскурсіі, вось, магчыма, і ў Грузіі-то я і была на экскурсіі апошні раз, таму хочацца ўжо. У мяне да цябе апошняе пытанне. Што, на тваю думку, людзі не ведаюць пра працу экскурсавода, але ты б хацела расказаць? Што за гэтым стаіць вялікая падрыхтоўка, што гэта не чыста вот ножкамі фізічна абысці, расказаць там это умоўна 2-3 гадзіны. Не, за гэтым стаіць не гады, гадзіны падрыхтоўкі, это вот сидзець, чытаць, там хадзіць у бібліятэкі, наведваць выставы, музеі. Я же павінна ведаць, што я раю, што я расказваю, лекцыі, то бок за гэтым стаіць вялікая падрыхтоўка. Зразумела. Ну, я зразумела гэта з нашай з табой размовы. Я, конечно, просто ніколі ты не задумваешся аб тым, як працуюць іншыя людзі, і здаецца рэальна, што просто, ну, там, распавядаюць. Наталя, апарай напрыканцы нашым слухачам 3 месцы. Адно ў Беларусі, адно у Сакартвело, таму што ты там жыла, і адно ў Польшы, таму што мы з табой зараз тут. Насамрэч, так, трэба бы падумаць і доўга.
Але вот першая думка, што тычыцца Беларусі, гэта не канкрэтнае месца, бо немагчыма сказаць, што это самы прыгожы касцёл, самы прыгожы. Это все вельмі суб'ектыўна ці навязанае. Я бы сказала наведаць беларускую вёску. І неважна якую, у якой вобласці, проста убачыць гэта адчуць, бо збольшага все беларусы з вёскі, мы там правялі дзяцінства, нават наша пакаленне. І убачыць эту і прыроду, і лясы, і палі, гэтыя хаткі, мову, людзей, нават эту беднасць, калодзежы, буслы. Гэта наш культурны код, гэта важна убачыць. А што наконт Сакартвэла? У горы, неважна, якія, у якой частцы, неважна, проста ў горы, бо яны неймаверныя. Я бачыла горы ў іншых краінах, но яны менавіта ў Сакартвэлу для мяне самыя-самыя. Згодна. Асабліва на тымчасова акупаваных тэрыторыях. Так. А яшчэ мы назовем нейкае месца ў Польшчы. Может, твои Беляны? Так, конечно. Я, мне здаецца, ніколі не была ў гэтым раёне. Абавязкова схадзі. Добра, на твой аўтарскі тур я прыеду ў Беляны. І так, у нас атрымалася вялікая, класная, цікавая размова. Дзякуй табе вялікі. Але гэта не канец, таму што гэта першы выпуск майго другога сезона, які называецца «Прафесіі», і ў мяне з'явілася новая рубрика. Мы на 1 хвіліну мяняемся з табой мікрафонамі, і зараз ты можаш мне задаць пытанне, а я на яго буду адпавядаць. Мне вельмі падабаецца эта ідэя. Но у меня такое вялікае пытанне, бо оно тычыцца і прафесіі, і ўвогуле мігрантаў на новым месцы. Як знайсці працу, прафесію. Гэта тычыцца усяго. Это ўвогуле зарабіць грошы, што ты ставіш на першае месца, ці кім я хочу стаць, калі вырасту. Як ты себе тут знаходзіла? Я падрабязна пра гэта распавядала ва влозе, я так думаю, але я тут яшчэ трохі караценька пастараюся сказаць. Па-першае, трэба сесці падумаць, што я хачу рабіць, калі я прачынаюся. Проста. Вось што я хачу рабіць, куды я хачу хадзіць, што я хачу есці, з кім я хачу сустракацца і так далей, і што бы я гатова была рабіць без грошаў. Усё. І калі ты адказваеш сабе на пытанне, што ты хочаш рабіць без грошаў, калі уявіць, што ў мяне мільён кожны дзень, вось і адказ на твоё пытанне. І я разумею, што гэта можа здавацца неяк так касмічна, што не ўсе мы станем там інфлюенсерамі з мільёнам падпісачнікаў, да, там, ці, можа, опернымі певіцамі. Мы не станем. Але гэта такі будзе трохі напрамак, да якога можна імкнуцца. І, можа, опернай певіцай ты не станеш, але вось як ты сказала, што ты запісала альбом для дзетак. Для мяне гэта такі таксама класны паказчык. Вось як сябе знайсці. І я так і думала. Думала, хто я, што я хачу рабіць проста кожны дзень. І высветлілася, што я хачу не толькі глядзець і слухаць інтэрв'ю, я хачу іх сама запісваць, таму што я ведаю, што я магу запытацца ў кагосьці штосьці, што яшчэ не прагучала ў эфіры. А калі казаць пра тэхнічныя моманты, як у эміграцыі знаходзіць грошы і ўсё астатняе, адукацыя, таксама крокаў шмат. Па-першае, не баяцца працы. Не баяцца, як мы там на яе кажам, цяжкай ці брудной, калі ты зараз будзеш працаваць прыбіральніцай, ці, можа быць, афіцыянтам, ці яшчэ, не ведаю, таксістам. Проста сказаць сабе, што гэта часова, што гэта не назаўсёды, гэта такі крок, каб былі грошы, а паралельна шукаць сябе. Я так і зрабіла. Бралася за любую працу, якая мне была даступна, і прасоўвалася ў медыа. І нарэшце я працую журналісткай, атрымліваю за гэта грошы, але маленькія. Таму не забудзьцеся на мяне падпісацца, паставіць калакольчык, распавесці сваім сябрам пра гэты выпуск і закінуць данат на развіццё. Вось так. Доўга адказвала, але як ёсць. Не, цудоўны адказ. Мне вельмі спадабалася твая шчырасць. Дзякуй вялікі. На здароўе.
Сябры, напішыце ў каментары, ці ходзіце вы на экскурсіі. А калі яшчэ не давадзілася, спецыяльна для вас у апісанні пад гэтым выпускам вы знойдзеце карысную інфармацыю і кантакты Наталі. Гэта была Ціна Шабуня і мой падкаст «Я тут не пытаю». Другі сезон прафесій.